Моладзь Шклоўшчыны — гэта энергічныя, ініцыятыўныя і рознабаковыя хлопцы і дзяўчаты, у кожнага з якіх ёсць свае мары, мэты і захапленні. А гераіня нашага наступнага сюжэту Вераніка Дудзіш здолела ператварыць сваё хобі ў прафесію і ўжо чацвёрты год працуе мастаком у раённым гісторыка-краязнаўчым музеі. Сфера культуры прыцягвала Вераніку яшчэ з дзяцінства, а скончыўшы Магілёўскі каледж мастацтваў, яна прыйшла працаваць у раённы гісторыка-краязнаўчы музей. І вось ужо некалькі гадоў афармляе выставы і стварае прыгожыя, маляўнічыя і цікавыя буклеты пра дзеячаў культуры і іх творы, а таксама музейныя афішы і плакаты. Где ты черпаешь вдохновение, идеи какие-то? Ну, по-разному, смотря какая тема. Иногда это бывает какие-то фильмы, иногда это какие-то картины, если это выставка художественная. Иногда просто из жизни, из природы, то есть вокруг нас. Что? Вот на этот момент твоя гордость — это какая? В работе? Ну, наверное, форум, в котором я поучаствовала впервые в Могилеве, и мы участвовали в конкурсе с продукцией сувенирной и даже заняли призовое место. Сейчас мы работаем над выпуском. У нас в прошлом году была выставка картины Леваева. Мы будем выпускать каталог тоже по его работам. Ну и продолжаем работу по рекламе музея, выпускать различные буклеты по нашим экскурсиям, листовочки, ну, такого плана. Кожны выраб, сувенірная талерка на продаж ці буклет для форуму музею — гэта вынік карпатлівай працы, у якой нашай суразмоўніцы дапамагаюць яе калегі. У цяперашні час дзяўчына павышае ўзровень сваіх ведаў і ўменняў, а вольныя хвілінкі імкнецца заняць творчасцю і наведваннем культурных мерапрыемстваў. При любой возможности я стараюсь попадать и в музей. Я очень люблю посещать различные музеи и выставки, такие мероприятия вот такого рода. Увлекаюсь фотографией, мне нравится тоже природу фотографировать различные. Ну, компьютерная графика — это больше ближе к моей работе, но тем не менее тоже различные программы, 3D-программы, какие-то интерьеры, ну, все, что связано с компьютером, мне это нравится. Творчых ідэй у запасе гераіні нашага сюжэту яшчэ мноства, а значыць, музей і далей будзе радаваць нас цікавымі выставамі, запамінальным афармленнем і прыгожымі, выкананымі з душой сувенірамі.